Падкасты Радыё Свабода. Мова пра мову з Вінцуком Вячоркам. Вітаю, шаноўнае спадарства. У савецкі час з беларускай мовы былі выціснутыя традыцыйныя жаночыя найменні прафесіяў, пасадаў, заняткаў. Стужку «выпускнік» насілі ўсе. Панаваў безаблічны і бясполы расейскі канцылярскі стандарт. Дырэктар падпісала загад. На вечарыну прыйшла карэспандэнт «Звязды». Учора дзяжурыла ўрач Івановская. Але ж яшчэ ў старабеларускай мове, якая абслугоўвала ўсе сферы жыцця вялікай дзяржавы, была паўнавартасная сістэма жаночых намінацыяў. Цытую ўслед за лінгвістам Мікалаем Паўленкам. Словы, якія называюць жанчыну паводле роду яе дзейнасці, заняткаў, пасады і да таго падобнае. Акторка, арандарка, ігумення, кухарка, пекарка, дворнічка, варажбітка і варожка, пастушка, швачка, прачка, карчмарка і шынкарка. Ты, шынкарка маладая, пачом у цябе пляшка гарэлкі. Ніякіх прыніжальных адценняў у жаночых найменнях на «к» няма, хаця таксама былі служэбніца, ключніца, чалядніца, чараўніца, танкапрадніца. Некаторыя назовы ад дзейнасці мужа ўтвараліся падобна. На «к» – кашталянка, султанка, а некаторыя адметна – караліца і каралёвая, княгіня, харужыная, ваяводзіная, гетманавая, маляровая, залатаровая, кавалёвая. У пазнейшай народнай традыцыі словы з падобным значэннем, наймення паводле мужа, утвараліся з суфіксам «іха», каваліха, старшыніха. Вось у Максіма Богдановича Лявоніха. Спявае хор студэнтаў Лювенскага універсітэту пад кіраўніцтвам Міколы Равенскага. Ой, Лявоніха, Лявоніха моя, ты пяяла голоднее соловья, ты была нуждёны тяжкою станку, и в метельнице, и в юрце, и в бытку. О, коли ты жать станет твой завод, о, дивуется, не напайлится лавод. Наагул суфікс «к» быў пашыраны, ён панаваў у такой вечнай сферы, як абазначэнне роднасці і сваяцтва – матка і мамка, бабка, швагерка, цётка, не цёця. У расейскай мове словаўтваральныя мадэлі гістарычна афарбаваныя інакш. І вось, адчуўшы пустку ў канцылярызаванай расейскай мове савецкае пары, фантаст-рамантык Іван Яфрэмаў у сваім рамане «Юрта Ворана» паспрабаваў зрабіць словаўтваральную рэформу. Мы привыкли издавна к этому самому «к», а в нем, точно жало скрытое, отмечается неполноценность женщины. Разве вам так не покажется? Прислушайтесь внимательно, как звучит уважительное «гражданин» и уменьшительное «гражданка». А если правильно и с уважением, то надо «гражданиня» или «гражданица». У гэтым рамане Яфрэмаў спрабаваў укараніць у расейскую мову словы «геалагіня», «агранаміня», «дактаріня», «шаферіня». Ну, зрэшты, з геолягамі і філёлягамі застаецца словаўтваральная праблема і ў беларускай мове. У маю бытнасць вучобы на філалагічным факультэце дзяўчат калі-нікалі ўслед за Яфрэмавым называлі філалягінямі, але добрым жартам. Але што да іншых прафесіяў, праблемы жаночых найменняў для іх амаль няма. Кантралёрка, ні ў якім разе не кантралёрша. Беларуская мова такой мадэлі не ведала, а ў расейскай гэта яскравае прастамоўе. Іван Яфрэмаў пацвердзіў бы. Лекарка і міністарка, арганізатарка, аўтарка, журналістка і рэдактарка, грамадская дзяячка. Хаця афіцыйныя слоўнікі даволі доўгі час такія словы, калі наагул іх фіксавалі, залічвалі ў гутарковыя. Скажам, вялікі тлумачальны слоўнік беларускай мовы прызнае словы «дакторка» і «доктарка», але адпраўляе іх у размоўны пласт. Але ж прыклады з саліднай коласавай прозы. Яна працавала дакторкаю ў адной з земскіх бальніц. І паэтка, слова размоўнае, калі верыць таму ж слоўніку. А значэнне тое ж, што і паэтэса.
Аднак жа відавочна, як годна і зусім не гутаркова гучыць паэтка Ларыса Геніюш. Нічым не горай за паэтэсу з французскім суфіксам, уся перавага якой у тым, што яна ёсць у расейскай. Застаецца праблема з словам «сакратарка», яно абазначае справаводчую прафесію. Калі ж ідзецца пра іншую, часцей выбарную пасаду, то мова пакуль не звыкла да выразаў накшталт сакратарка выбарчай камісіі або генеральная сакратарка партыі, хоць я нічога процінатуральнага ў такім найменні не ўглядаю. Расейскіх манікюршу і педыкюршу знаўца словаўтварэння Павел Сцяцко прапаноўвае зваць па-беларуску манікюрка і педыкюрка. Я б, аднак, пярэчыў, бо іншыя ўсе назвы прафесіяў на «к» парныя – аптэкар, правізар, аптэкарка, правізарка. А паколькі такой прафесіі манікюр няма, больш лягічна манікюрніца. Ёсць некалькі назваў прафесіяў агульнага роду – суддзя, старшыня, і не трэба рабіць з яе старшыньку, як некаторыя беларускія газеты. Нават Лідзія Ярмошына не старшынька, а старшыня. З вамі быў Вінцук Вячорка. Вы слухали падкаст «Радыё Свабода». Усе падкасты «Свабоды» ў інтэрнэце на адрасе свабода.орг. Штодня, у любы час, у любым месцы, калі зручна вам. свабода.орг.